Так ісці на захад, гэтак перці, за эпоху можна толькі раз. Есці захацелася да смерці, ну а повар з кухнею заграз. Подтягнули рамяні з тугою, леглі адпачыць пад сіній хвой. На сухое бочыне шашы рай для ног, цыгарка для душы. І спрэчка пачалася нечакана. Што смачней з усіх вядомых страў? «Хошы лобі!» – першым крыкнул Вана. «Я б 7 місак зараз увабраў». «Плоў!» – сказаў Ахмед. «Калісьці дома!» І пацмокаў смачна языком. А Гурген ускочыў. «Вы знаёмы з ереванскім сочным шашлыком?» «Я тут узгарэўся не на жарты. Вашых страў я ганіць не хачу. І яны, што пэўна кольвек вартыя, хвалілі знаўцы, іх я чуў. Сорам пра найлепшае не ведаць!» Рынуўся я ў наступ на байцоў. «Калі смачна хочаце паснедаць, закажыце бульбу з селядцом!» «А печаная бульба? Это ж казка! Паскрабеш ножом, і калі ласка, жоўтая скарынка, як пірог, будзеш аплятаць яе за трох, а трапіш да кабеціны рахманай, паспытаеш, друг мой дарагі, дранікі са свежай сметанай, бабку, клёцкі, нават пірагі. З нашай бульбы 1000, не меней, смажаць і гатуюць розных страў. Я ўсхапіўся з месца з натхненнем, песню ім пра бульбу праспяваў. Бачу, прыняла мая размова. Зараз крыкнуць, дзе яна? Гарні! Добра, што пад'ехаў ротны повар на рудым запараным кані.